Привітання, сябри! Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Рися, ти повинна мені допомогти. Рмау, з задовольненням. Що треба робити? Я збираюся провести сапраўдны навуковий експеримент. Ого, як цікаво! О, вельмі! Справа ў тым, што я придумаў адзін здзейсны сродак для паляпшэння настрою. Здорово! І ти хочеш зараз полепшити мені настрой, Топочка? Дякуй, але ён у мяне і так цудоўны. Ай, Рыся, гэта не важна. Ты ж згадзілася мне дапамагчы. Рмау, добра. І што трэба рабіць? Рыся, приняси сюди зараз свою любимую цацку. Калі так трэба, прынясу. Хвіліночку. Давай, давай. Ух, ну який ж я розумний. Ну просто геніальний. Так. Вось я і цацка любимая моя. Топа, рассказывай, что за эксперимент. Зараз не тільки розкажу, але і покажу. Для експеримента нам спотребится цацка Рысі і молоток дядулі. Топа, твой эксперимент перестае мне подобаться. Рмау, навошта табе адначасова моя цацка і молоток? Рыся, не хвалюйся. Усё ідзе по плане. Зараз мы бяром твою любимую цацку і з усяго маху. Так? О! Стукаем по ёй молотком. Топочка, не трэба. Рыся, не перашкаджай. Ты згадзілася мне дапамагчы. Топа, не. Топа, Топа, ты! Як ты мог зламаць мою любимую цацку? Гэта нейкі дрэнны эксперимент, а ты дрэнны сябр. Рыся, расплюшчы вочы і паглядзі. Паглядзі! Я не ломал твою цацку, просто молотком по столе стукнул. Ой, як добра. Моя цацка целая. О, дякуй, Топа, что ты яе не зламаў. Выдатненько. Эксперимент атрымаўся. Ну что, Рыся, добрый у тебя зараз настрой? Здаецца, добры. Калі я вырашыла, што моя цацка зламалася, настрой у мяне стаў самы дрэнны, які толькі можа быць. А зараз мне стало значна весялей. Вось я і кажу, эксперимент атрымаўся. Да які эксперимент, Рмау? Я про яго з самага пачатку гаварыў. Справа ў тым, што я выявіў цікавую асаблівасць. Калі кагосьці спачатку напалохаць нейкім здарэннем, а потым расказаць, што нічога такога не здарылася, усе так радуюцца. Значыць, ты хацеў мяне парадаваць? Ну, вядома, і ў мяне атрымалася. Ну, такое. Здаецца, я сапраўды радуюся, але не так, як заўсёды. Ай, Рыся, не чапляйся. Гэта дробязі. А так я табе настрой палепшыў. Прывітанне, сябры. Добрый вечер, Тимыч. Салют! О, Рыся, зараз я з Тимычем свой эксперимент паўтару, а ты маўчы, Рысячка. Сябры, а пра што гэта вы шэптам размаўляеце? У вас ад мяне сакрэты? Што ты, Тимыч? Ой, якія сакрэты? Просто мы раімся, як табе адну непрыемную рэч расказаць і не напалохаць. Што за непрыемная рэч? Тимофей, ты только не хвалюйся. Маўчы. О, Тимыч, вось ты нам свою новенькую прыстаўку даваў пагуляць? Ну так, давал. Вы ж попросили, да таго ж я быў заняты, і гуляць не было часу. Вось зараз усе справы скончу, і у вас яе забяру. На жаль, Тимыч, твоя прыстаўка зламалася. Як зламалася? Ну як?
вельмі сур'ёзна, на 2 часткі. Мы не спецыяльна. Ну, так выпадкова атрымалася. Цімыч, прабач. Приставка ж зусім новенькая была. Мне яе бацькі падарылі і новую наўрад ці падораць. О, Тимофей, не расстройвайся и не слухай топу. Ён гэта не сур'ёзна. Як ці сур'ёзна? А вось так. Гэта у нашага навукоўца сёння эксперыменты такія. Ён спачатку пужае і расстройвае, а потым кажа, што гэта няпраўда. І навошта ты так робіш, Топа? А мне здаецца, гэта вельмі добра ўздымае настрой. Вось ты, Цімыч, калі зразумеў, што з прыстаўкай усё ў парадку, ты ж павесялеў, так? Ага, безумоўна. Што і патрабавалася даказаць. Сродак напалохаць, а потым суцешыць. І ён працуе. Сродак, безумоўна, працуе. Толькі так будзе 1, ну, можа, 2 разы. Урмал, а потым? Потым Топу ніхто не будзе верыць. Гэта па-першае. Бо ўсе будуць ведаць, што ў нашага мішкі такі сродак уздымаць настрой. А по-другое? А па-другое, сяброў тебе, Топачка, пасля такіх эксперыментаў не застанецца. Бо я ледзь стрымліваюся, каб з табой не пасварыцца. Па-сур'ёзнаму. Тимофей, не трэба, калі ласка. Топа ўсё зразумеў, так, Топачка? Ну, здаецца, так. Калі амаль дарослы Цімыч пакрыўдзіўся на мяне. Прызнаю, мой сродак весяліць сяброў сапраўды дрэнны. Ой, трэба шукаць іншы. Добра, што ты гэта зразумеў. Прабачце, я хацеў вас развесяліць, а не пакрыўдзіць. Ну, проста так атрымалася. А зараз, калі ўсё добра скончылася, можа, разам з дзеткамі мульцік паглядзім? Рмал, гэта, лічу, добры сродак для ўзнімання настрою. Пагаджуся з табой, Рыся. Ну, давайте глядзець. А зараз мне час дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Мыем тварыкі і лапкі. Чистим зубки и отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под любимые коўдрачкі. Рмал. Глядзець цікавыя сны. Можа, у сне я ўбачу добры сродак, як узнімаць усім настрой. Ой, дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.